Прывітанне, сябры, пры мікрафоне па-ранейшаму Марыся Вайтовіч, у студыі Еўрарадыё палітолог і метадолог Андрэй Ягораў. Вітаю. Добрый дзень. Гаворам пра вайсковыя вучэнні каля ўкраінскай мяжы, дыялог з Лукашэнкам і спрэчку паміж былымі палітвязнямі пра тое, як вызваляць людзей з беларускіх турмаў, а яшчэ пра тое, што насамрэч адбываецца з беларускай салідарнасцю і чаму данаціць ужо недастаткова, патрэбна разумець, як працуе ўся сістэма дапамогі. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідайце свае каментары, пытанні ў чаце пад нашым стрымам, дапамагайце нам рабіць гэты эфір яшчэ больш цікавым. І памятайце пра сваю бяспеку, рабіце гэта толькі, калі для вас гэта бяспечна. Адразу пачнем з апошняй навіны. З Брэсцкай вобласці на мяжы з Украінай недалёка ад Польшчы праводзяць вучэнні тэрытарыяльнай абароны з удзелам народнага апалчэння, міліцыі, адпрацоўкай барацьбы з дыверсійнымі групамі і дронамі. Гэта звычайная ваенная падрыхтоўка, ці ў такіх вучэннях ужо ёсць палітычны сігнал? Ну, гучыць увогуле даволі камедыйна ўсё гэта, ведаючы проста, што за гэтым стаіць у Беларусі, у тэрытарыяльнай абароне, у гэтых войсках, то бок звычайна такія мерапрыемствы ў Беларусі не адбываюцца для галачкі. То бок гэта сімуляцыя нейкай такой как бы бурнай актыўнасці, звязанай з нібыта там вось падрыхтоўкай да абарончых дзеянняў, але зазвычай гэта за гэта не стаіць нічога рэальнага. Натуральна, што калі гэта адбываецца блізка ад мяжы, то это вельмі дрэнна ўспрымаецца суседзямі па зразумелых прычынах, там как бы нейкая зброя, канцэнтрацыя людзей і гэтак далей, але сур'ёзна да гэтага ўсё ж такі адносіцца, я думаю, нельга, і ўсе это таксама разумеюць. Вось любая тут канцэнтрацыя нейкіх дзеяннях перш за ўсё будзе вядома амерыканскай, брытанскай выведцы. Калі яны сігналаў не падаюць, значыць это ўсё такія штучныя вучэнні нейкія. І ўсё ж такі, вось тэма дыверсіі беспілотнікаў і абароны тэрыторыі. Чаму менавіта вось цяпер беларускія ўлады так моцна падкрэсліваюць вось гэта? Беларусь сапраўды рыхтуецца да рэальнай пагрозы, ці грамадства рыхтуюць вось менавіта да такога жыцця ў пастаянным рэжыме ваеннай нібыта мабілізацыі? Гэтыя ж сігналы, які Лукашенко даваў вось апошнія паўгады, яны былі такія даволі непаслядоўныя. Спачатку там была такая мілітарызацыя рыторыкі, мы рыхтуемся да вайны, будзе горш, там усякае такое. А потым пасля вось гэтага інцыдэнту з рэтрансляторамі і ультыматуму Зеленскім на сустрэчах там з вайскоўцамі пачалася такая рыторыка, што нам не трэба гэтай вайны, там вось там выхад з вайны там і гэтак далей. Я думаю, што тут хутчэй звычайная такая выкарыстанне такіх мерапрыемстваў у прапагандысцкіх мэтах беларускай улады, якія зараз звязаныя з тым, каб паказаць, што мы-то вось у мірнай сітуацыі, але вакол дзеецца страшнае, але мы рыхтуемся. Вы ж глядзіце, што там дзяржава прымае адпаведныя захады, мы там как бы мабілізаваныя, калі што мы дадзім рашучы адпор. І мне падаецца, вось гэта проста ўзмацненне вось такога наратыву абарончага. Але тое, што грамадства рыхтуюць да магчымай эскалацыі, гэта таксама не пых, не такое пытанне ў паветра. Грамадства не тое б, як сказаць, каб рыхтуюць да гэтай эскалацыі. Грамадства рыхтуюць да таго, што сітуацыя ваенная, няхай там как бы яны адмаўляюць удзел как бы Беларусі, але дэ-факта как бы ён ёсць, і падтрымка там Беларусю там прамысловасці і дапамога ў розных там рэчышчах дзеянням Расіі у Беларусі, але как бы пры гэтым людзей как бы трэба трымаць, так бы мовіць, у тонусе вось гэтай сітуацыі. І такое падтрыманне людзей у тонусе таго, што ёсць небяспека, пастаянна нешта как бы адбываецца ў гэтай сітуацыі, гэта таксама апраўданне
пытанне для ўладаў, што іншыя пытанні парадку дня адсоўваюцца, да? Ну, сталі вы там трошки горш жыць, там, да, альбо нейкія праблемы ўзніклі ў пэўных галінах, ну, дык гэта таму, што вот у нас такая складаная як бы сітуацыя, і таму хутчэй падтрымліваецца вось гэтая такая мабілізацыя у сэнсе там грамадства, а раптам калі што, да, і там цяжкая сітуацыя вакол, мы в атачэнні ворагаў, як яно звычайна у лукашэнкаўскім рэжыме, але гэта не наўпрост, ну, падрыхтоўка да вайны, да, у сэнсе мы не бачым как бы мабілізацыі, мы не бачым сур'ёзных дзеянняў. Ну, ёсць вось гэтыя хады там са школамі, напрыклад, калі школьнікаў ганялі, але зноў-такі, калі мы паглядзім на как бы рэальнасць, ну, гэта не рэальная падрыхтоўка, это такая у значнай ступені сімуляцыя. Беларусь нібыта не ўдзельнічае ў вайне, але як бы афіцыйна з'яўляецца суагрэсарам, так, у гэтай гісторыі. І мы ведаем, што на сёння вось 22 беларусы, якія ваявалі на баку Расіі, апынуліся ва ўкраінскім палоне. Што можна вось пра гэта казаць і што гэта кажа ўвогуле пра тое, як беларусы ўдзельнічаюць у вайне і ці можа беларускі бок наогул неяк паўплываць на іх лёс. Такая сітуацыя. З аднаго боку гэта наёмнікі, правільна кажу? Ну, з пункту гледжання беларускага заканадаўства, канешне, яны наёмнікі падтрапляюць пад крымінальную адказнасць у Беларусі. А з іншага боку, гэта беларускія грамадзяне, канешне, тут беларуская дзяржава магла паўплываць на іх лёс. І мы ўжо бачылі абмены, якія ажыццяўлялі беларусы з украінцамі непасрэдна, дзе вызваляліся там грамадзяне Украіны з беларускіх турмаў і там адпаведна нейкія там беларусы з украінскай. Такая сітуацыя і зараз ёсць, калі можна ажыццявіць гэты абмен. Ну, нагадаю, напрыклад, пра кейс Васіля Вермейчыка, які цалкам можа патрапляць пад вось такі абмен добраахвотнікаў, якія ваявалі на розных баках гэтай вайны. Дзякуй вялікі. І ёсць яшчэ адна тэма, на якую хочацца празмаўляць. Марыя Калеснікава і Наталя Дуліна завочна паспрачаліся пра дыялог з Лукашэнкам. Так? Марыя Калеснікава кажа, патрэбная праграматычная камунікацыя з рэжымам, калі гэта дазваляе вызваляць палітвязняў. Наталя Дуліна адказвае, нельга ратаваць людзей з турмы, калі адначасова ствараецца яшчэ большая турма для ўсіх астатніх. У чым сёння галоўная праблема гэтай спрэчкі? Мы бачым такую спрэчку былых палітвязнак, то бок і Наталя Дуліна пацярпела, і Марыя Калеснікава таксама, але максімальна супрацьлеглыя меркаванні. Ну, я думаю, што праблема ў гэтай спрэчцы у тым, што яна вядзецца на такіх высокіх маральных падставах, там высокіх маральных катэгорыях, дзе там любыя кантакты з бокам Лукашэнка ўспрымаюцца як кантакты са злом. І вось калі ідзе эскалацыя на вось такі высокі ўзровень, то маральна-этычны, то вось у гэтых катэгорыях размова яна ні да чаго не прыводзіць. То бок яе трэба зніжаць як бы з такіх маральна-этычных катэгорыяў да проста прагматыкі таго, што адбываецца. І калі мы паглядзім на прагматычную частку гэтага, нельга не казаць, што там перамовы, якія вялі там амерыканцы, Коул, там не прыводзілі да вызвалення, да? І ніхто не скажа, што это дрэнна, што людзі выйшлі. З іншага боку, ніхто не скажа как бы пра тое, што трэба адмяняць усе санкцыі у Беларусі, калі няма ніякіх дзеянняў з боку рэжыма па рэальным змене сітуацыі унутры краіне, выхаду з
вайсковых дзеянняў і так далей. То бок вось гэтая дылема, пра якую там кажуць, там ціск ці дыялог, яна шмат у чым как бы штучная, да, тут, таму што аперуецца зноў-такі ў гэтых маральна-этычных катэгорыях. Прагматычна і тое, как бы і тое патрэбна ў пэўным балансе адносінаў, які ёсць з разуменнем той сітуацыі, якая адбываецца. І зараз, ну, вот і Марыя Калеснікава, і Наталя Дуліна, абедзвюх я вельмі паважаю і знаёмы з абедзвюма, але ну, ад таго, што яны спрачаюцца на гэтую тэму, мала што змяняецца ў рэальнай палітыцы. Ну, на жаль, тут, што зараз мы, беларусы, усе знаходзімся ў такім стане, как бы маю на увазе там дэмакратычныя там сілы, там грамадзянская супольнасць, што яна амаль не ўплывае зараз на тыя працэсы, якія ідуць. І шмат у чым, ну, дапамагла, думаю, памылковыя дзеянні там сінхранізацыі санкцыйнага рэжыму з Расіяй. То палітыка Беларусі у адносінах да Беларусі была сінхранізаваная з расійскай палітыкай, і што адбываецца ў Расіі зараз как бы вызначае тое, што адбываецца ў перамовах паміж Украінай і Расіяй, вызначае как бы тое, што адбываецца з Беларусі. Адпаведна, наше значэнне тут меншае. А вось гэтай кантакты, как бы перамовы, візіты, як бы яны просто ідуць, і там, ну, уже свае как бы разуменне таго, для чаго гэта робіцца і як бы чаму яны неабходныя. Канешне, пытанне палітычных зняволеных тут стаіць на адным з першых месцаў, але другое гэта, ну, рэгіянальны ваенны кантэкст, які шмат што вызначае. Дарэчы, пра санкцыі яшчэ можам сёння таксама паразмаўляць, але хацела бы таксама пытаюся тут вось апошнім часам ва ўсіх. Джон Коул павінен быў прыехаць у Беларусь некалькі месяцаў таму, анансаваў гэтую паездку, але не прыехаў. Вось, у нейкіх там размовах, там кароткіх ліставаннях, калі яму там нехта пісаў, ён даваў зразумець, што нічога не скончана. Вось, што думаеце вы, што за паўза такая і як доўга яна можа цягнуцца? Я думаю, што у пэўным сэнсе Джон Коул і амерыканская адміністрацыя, яна, ну, пераацаніла свае мажлівасці дамовіцца пра зняцце значных санкцыяў з боку Еўрапейскага Саюзу. Калі мы здымалі санкцыі на калій, там яны думалі, што, магчыма, как бы яны змогуць дамовіцца і пра транзіт, але гэтыя дамовы апынуліся значна больш складанейшымі, чым уяўляла сабе амерыканская адміністрацыя, і ЕС у гэтым сэнсе даволі цвёрды гулец со сваімі пазіцыямі, і у Літве, как бы, і там Латвіі таксама, якая магла б граць пэўную ролю у гэтым транзіце, ёсць пакуль што, ну, незменная пазіцыя адносна таго, што яны не хочуць как бы просто так гэты транзіт узнаўляць. Хаця і вось, магчыма, гэта было папярэднімі дамоўленасцямі, і амерыканцы лічылі, што яны мусяць штосьці з гэтым зрабіць, але не змаглі зрабіць, і гэта запавольвала вось гэты працэс далейшых кантактаў. Ну і мне падаецца, што, можа быць, это было, ну, занадта вялікай стаўкай з боку амерыканцаў адразу як бы уводзіць вось гэтае пытанне. Мажліва, больш паступовы рух быў бы больш правільным. Ну і зараз будзем глядзець, як будзе развівацца сітуацыя ўсё ж такі кантактаў там з Еўрапейскім Саюзам, таму што зараз такіх кантактаў стала больш. Больш. А ў чым гэта праяўляецца? Ну, нефармальныя візіты, якія адбываюцца, там нейкія кантакты, якіх раней не было, скажем, ёсць там пэўныя прапановы пра тое, што можна было б размаўляць з беларускім бокам, але з улікам тых пытанняў, пра якія варта размаўляць, пра палітзняволеных, пра міграцыйны крызіс, які ідзе, пра вось ролю Беларусі как бы ў вайне. І мажліва, каб там беларускі бок пагаджаўся на адкрыццё такіх пытанняў, то мы пабачылі, ну, нейкія больш інтэнсіўныя кантакты. Але пакуль што просто сам Мінск, магчыма, разлічваючы на тое, што еўрапейцы просто паследуюць таму, што робяць амерыканцы, а так не адбылося і так не магло, ў прынцыпе, адбыцца, яны вось, ну,
у гэтай сітуацыі чакаюць чагосьці яшчэ, ну, і не гатовыя да хуткіх нейкіх крокаў насустрач. Ну, і зноў таки сітуацыя складаная, тому што там Расія зноў такі как бы ёсць якая вельмі насцярожана глядзіць на гэтыя кантакты, і прагрэс у гэтых стасунках часта залежыць как бы ад той дынамікі, якая разгортваецца ў рэгіёне, у адносінах Расіі з Злучанымі Штатамі, Расіі з Украінай і Еўропай у сэнсе там руху да перамоваў. То бок усё гэта даволі непроста у сэнсе дыпламатычнай працы. Андрэй, наколькі я памятаю, Джону Колу засталося быць на сваёй пасадзе часу недзе да канца восені, і далей гэта можа адбывацца толькі з узгаднення Сенату. Вось, як можа змяніцца сітуацыя, калі, напрыклад, Джона Кола нехта зменіць, ці ўвогуле такой вось пасады больш не будзе? Можам гэта ўявіць? Можам, конечно, уявіць гэтую сітуацыю, і гэта будзе, ну, крок назад тут і гэта зменшыць там дыпламатычныя мажлівасці камунікацыі з беларускім рэжымам і адпаведна там вызвалення людзей, і спадзяюся, што, ну, как бы там, ну, ўсё ж такі там будзе пэўная пераемнасць дзейнасці паміж тымі людзьмі, якімі зараз гэтым займаліся, і новымі людзьмі, якія прыходзяць. Ну, а з Джоном Колом паглядзім, ну, фактычна Сенат можа яго і зацвердзіць. Ёсць такое адчуванне, што вось дамагліся таго, што вызвалі Анджэя Пачобута, і ўсё. Нехта дамогся там, ну, некаторыя там змякчэння санкцый, тых же самых калійных, так, вось вызвалі Пачобута. Нібыта галоўная мэта была дасягнута. Ці не, ці яшчэ ёсць шмат таго, чым за што, ну, гэта вельмі цяжка нават вымаўляць, за што Лукашенко яшчэ можа гандляваць палітвязнямі. О, ну там вельмі шмат как бы што ёсць на парадку дня, асабліва калі мы закранаем еўрапейскія санкцыі, якія вельмі глыбокія, как бы сур'ёзныя ў адносінах да Беларусі, там цэлая там індустрыі знаходзіцца пад санкцыямі, там, ну, вот нават калі так цынічна ставіць гэтае пытанне пра гандаль, то как бы там ёсць чым гандлявацца. Вось, і я тут не думаю, што зноў такі вызваленне Пачобута гэта, ну, просто амерыканскі тракт, тут шмат што зрабілі самі палякі, і зноў такі цікава, как бы, што будзе рабіць далей Польша самая по сабе, тому что, ну, мне падаецца, тут как бы ідзе два таких рознанакіраваных працэсы унутры польскага ўрада. З аднаго боку гэта нейкія фактычныя дзеянні, якія паляпшаюць палітычныя стасункі, да? Ну, ось абмен, вызваленне Пачобута, адкрыццё мяжы, якое было как бы да гэтага, яны не такія глобальныя, але как бы паступовыя, а з іншага боку как бы ёсць працяг той самай рыторыкі даволі жорсткай, якая как бы дамінавала і раней. І тады што, ну, і вось нейкія зноў такі рухі у міграцыйных пытаннях, дзе там выносяцца адмовы на падставе таго, што ў Беларусі змянілася сітуацыя, што, канешне, абсалютна не так. Вось, і тады што гэта значыць, да? Дзе тут рэальны працэс, як бы, а дзе как бы вот рыторыка, і што насамрэч адбываецца, сказаць пакуль складана. Ну, тым часам ЗША мы бачым, што працягваюць ці змякшаць, ці нават здымаць новыя санкцыі. Вось мы ведаем, што ЗША знялі санкцыі з дачкі БМЗ, так, вось не так даўно. Што гэта, якія гэта сігналы для Лукашэнкі? Я думаю, што гэта працяг зноў такі вось гэтых папярэдняй інтэнцыі групы КОУ вызваліць усіх беларусаў у абмен на
значнае ці поўнае зняццё санкцыяў. І тут я думаю, што паміж беларускім бокам там і амерыканцамі адбываўся там прыкладна такі дыялог, што ну так мы ж хацелі калі, сказалі, ну выбачайце, это не ад нас залежыць, чтобы мы яшчэ маглі зрабіць, ну как бы давайте захоўваць трек, ну как бы давайте прапануем БМЗ таксама даволі значнае прадпрыемства для Беларусі экспартнае было, прынамсі. Вось, і мажліва вось гэта такі субстытут таго, што хацелася дасягнуць пака. То бок мы можам думаць, што магчыма цяпер ЗША, так бок амерыканскі бок, яны выпаўняюць нейкія свае абавязкі, якія, ну вось, на якія дамоўленасці, на якія вось пайшлі там оба бакі, беларускі там і амерыканскі, і пасля мы можам спадзявацца на тое, што ўсё ж такі будзе новая хваля вызваленняў палітвязняў. Я думаю, што гэта блізка да праўды таго, што адбываецца. Дзякуй. А ці магчыма ўвогуле дыялог з Лукашэнкам без саступак? Ці любая размова з рэжымам пра вызваленне палітвязняў, яна непазбежна азначае, што ці Захад або беларуская дэмакратычная супольнасць нешта аддаюць узамен? Не абавязкова гэта мусіць быць так, таму што мы разумеем, што уся гэтая сітуацыя з палітычнымі зняволенымі, там міграцыйным крызісам, яна как бы штучна створаная беларускімі ўладамі, да, как бы тут і сам па сабе дыялог, ну как бы нават адкрыццё сама па сабе дыялогу ў пэўным фармаце з там еўрапейскім саюзам, дзе гэтыя пытанні пачынаюць падымацца ў сэнсе давайте думаць, як мы іх вырашаем, калі мы знаходзімся ў гэтай сітуацыі. Можа быць ужо такім крокам, дзе ніякіх саступак няма, ну калі не лічыць вось прызнанне таго, што мы пачынаем саму размову пэўнай сімвалічнай саступкай, да. Але з іншага боку, калі гэта не рабіць увогуле, то статус-кво таго, што ёсць, ён проста замацоўваецца і працягваецца. Само па сабе яно не тое, каб не можа паляпшацца, да, але яно будзе паляпшацца, калі ўвогуле будзе значна больш павольна, чым калі ўсё ж такі будуць праактыўныя дыпламатычныя дзеянні з боку ЕС і Злучаных Штатаў. І вяртаючыся да гэтых спрэчак, якія адбываюцца вакол вось вызвалення палітвязняў, якое непазбежна павінна адбыцца, я заўсёды назіраю, калі чытаю, што пішуць там у сацыяльных сетках, так, ці вось прыклад дыскусіі Марыі Калеснікавай і Наталі Дулінай, такое адчуванне, што сёння беларусы ўжо спрачаюцца не толькі пра тактыку, але і пра розныя мадэлі будучыні. То бок адны хочуць ратаваць людзей тут і цяпер, а другія баяцца, што дзеля гэтага будзе легімітызаваны рэжым сам. Вось ёсць такое адчуванне у вас? Людзі прыводзяць гэтую аргументацыю, але мне падаецца, што там Наталя Дуліна кажа, што калі мы там пачынаем гэта рабіць, гэта ўмацоўвае самога Лукашэнка. Это таксама такое не надта прагматычнае сцверджанне, да. Это ніяк яго не ўмацоўвае больш, чым ён умацаваны на сённяшні час, да, дэ-факта. Да. І гэта не дадае яму там ні большай легітымнасці, ні большай значнасці, не прызнае ягоны статус і гэтак далей. Так мы паспрабавалі вось гэтую там тактыку ізаляцыі поўнай как бы таго, што там беларускія дэмакратычныя сілы называлі там дэлегітымацыяй, адсутнасцю как бы розных кантактаў. І гэта проста прывядзела да замарозкі гэтай сітуацыі. Дзеянні амерыканцаў паказалі, што как бы іншыя інструменты таксама працуюць. І вось калі да гэтага адносяцца не зноў-такі вось у сэнсе там маральна-этычных установак, што ёсць добро, што ёсць зло, а інструментальна, у сэнсе, што мы можам зрабіць для таго, каб дасягнуць нашых мэтаў, да, і мажліва часткова і рэжыму гэтай сітуацыі дасягнення якіх там сваіх мэтаў, калі гэта спрабаваць разгарнуць у сэнсе там гульні з ненулявой сумай у гэтай сітуацыі,
мажліва, ну, мы зможам зрабіць нешта большее, чым просто настойваць на сваёй пазіцыі без ніякіх дзеянняў. Дзякую вялікія. І перш чым перайсці да наступнага боку нашага эфіру, я бы хацела зачытаць некаторыя пытанні з нашага чату. Дзякуй, сябры, што актыўна каментуеце, удзельнічаеце у прынцыпе ў нашай агульнай дыскусіі. Адразу два пытанні ад Вожыка Патрыёта. Першае пытанне. Ці адчувае Андрэй доўгатэрміновы эфект ад гульні Мацкевіча? Вось я памятаю, што калі Владзімір Мацкевіч быў у нас у эфіры, мы з ім размаўлялі, і тады ён сказаў, і такая, ну што, вось, а ў выніку што? І ён таксама казаў, што гэта ўсё доўгатэрміновы эфект. Ну, пакуль што цяжка тут адчуваць нейкі эфект, ну, адразу пасля гульні, там, як заўсёды было там пэўнае там узбуджэнне, там, разуменне людзей как бы пра тое, што там сітуацыя яна там выглядае як такой рознабаковы рух розных групаў і патрабуецца вось гэтая насустрачнасць, якая там стала там ці не галоўным там словам там выйсцем пасля гульні, але далей гэта, ну, мы яшчэ пабачым, як яно будзе разгортвацца. Мне самому вельмі цікава было пабачыць справаздачу Владзіміра Мацкевіча як кіраўніка гульні пра тое, як ён бачыць, што выясніла гульня і што трэба рабіць далей з ягонага пункту гледжання. Але як вось адчуванне, калі ўжо прайшоў час, такі вось такое у вас, вось вы перажылі гэтую гульню ўжо і чаканне? Ну, там рэфлексія этой гульні працягваецца, то бок абмеркаванне таго, што мы можам как бы зразумець праз гэтую гульню, яно яшчэ ідзе, і таму там, ну, нейкіх адназначных канстатацыяў там па гульне там зараз там я не магу зрабіць. У мяне ёсць там свае пэўныя уяўленні таго, што атрымалася, што не атрымалася, як бы, і чаму. Ну, мы яшчэ паглядзім, як бы, як гэта будзе адбівацца на далейшым публічным працэсе. Мацкевіч, прынамсі, думаю, што это, ну, как бы, усё адно вельмі значная падзея сама па сабе. Добра, ну мы пабачым, як гэта будзе ўсё у будучыні. Я думаю, што мы спадзяюся, што дачакаемся. Таксама пытанне ад Вожыка Патрыёта. Індэкс беларуска-украінскіх адносінаў ужо ў працэсе, ці бачна паляпшэнне за гэты год? Дзякую Вожыку Патрыёту за гэтае пытанне. Мы робім індекс беларуска-украінскіх адносінаў штогод. Гэта будзе ўжо 3-й выпуск. Курыруецца гэта Free Беларусь цэнтр тут, і робіцца камандай украінскіх і беларускіх экспертаў. Мы распачалі індекс, і напрыканцы жніўня, пачатку верасня будуць уже дадзеныя гэтага індексу. То бок зараз ўсё знаходзіцца ў працэсе палявой стадыі, то бок збору інтэрв'ю, збору дадзенаў з адкрытых крыніцаў, і што пакажа сам індекс, я пакуль не ведаю. Ну, можам здагадвацца прыкладна, што как бы будзе трошкі как бы лепш. То есть калі мы раней канстатавалі сітуацыю, што у двух гэтых індексаў, што адносіны знаходзяцца на ўзроўні каля нуля, як казаў калега Магда, то зараз будзе, ну, трошкі лепш, але не значна лепш. Дзякую. Яшчэ одно пытанне. Бронислав Ткаченко, прывітанне вам. Планирует ли Андрей участвовать в конференции «Новая Беларусь»? Какая тема, по его мнению, должна стать основной для обсуждения? Лично я думаю, что Украина, работа с добровольцами и простыми белорусами. І вось пра простых беларусаў, і мне падаецца, што ўвогуле канферэнцыя «Новая Беларусь», яна мусіць быць канферэнцыяй, ну, такой рэфлексіўнай, да, дзе мы спрабуем ацаніць сітуацыю, дзе мы знаходзімся сёння, што з намі адбываецца, і што мы мусім рабіць з намі сабой, з нашымі дзеяннямі. І таму вось пытанні, якія там пазначаны, там простыя беларусы, там Украіна, как бы патрыёты, или стан дэмакратычных сіл,
ну, как бы і палітычны дыялог з Лукашенко, які разгортваецца праз там Злучаныя Штаты, і абставіны ўзаемадзеяння дэмакратычных сілаў з рознымі партнёрамі Украіны, Еўрапейскім Саюзам, амерыканцамі, гэта ўсё мусіць быць, ну, как нейкім чынам абгаворвацца на гэтай канферэнцыі, якая, конечно, мусіць імкнуцца забяспечыць вельмі разнастайны склад людзей, то бок не адную пазіцыю, а как бы ўсю разнастайнасць пазіцыю, якая існуе ў дэмакратычных колах і ў грамадзянскай супольнасці. Я сам, ну, как-то належу да арганізацыйнага камітэту, там штосьці там раю, думаю, ці буду на канферэнцыі, пакуль яшчэ не ясна, мажліва, буду. Ясно. Інтрыга. Яшчэ одно пытанне ад Максіма. Максім, прывітанне. Настасця Касцюгова прапанавала дэмсілам першымі траціць твар, каб пачаць размаўляць з Лукой. Як вы бачыце гэта? Ну, мне не... Зноў-такі, як толькі мы пераходзім на эту лінію маральных вызначэнняў, как бы этычных вызначэнняў дзеянняў, траціць твар, гандляваць людзьмі, там, супрацоўнічаць са злом, там, ну, вот, гэта уводзіць нас ад інструментальнай палітычнай прагматыкі дзеянняў. І хутчэй, ну, яно засланяе, как бы, нам мажлівасць убачыць, што трэба рабіць. Я не бачу ніякіх праблемаў, ну, калі там дэмакратычныя сілы там будуць там кантактаваць пэўным чынам з рэжымам Лукашенко. Ну, рэжым Лукашенко толькі гэтага не хоча і будзе адбівацца ад гэтага ўсімі сіламі. Але, ну, у гэтым сэнсе гэта толькі падвысіць, мне падаецца, там статуса тых дэмакратычных сіл на сёння, падвысіць іх на палітычную вагу. Вось. А траціць твар тут, ну, не ведаю, я не складана ў гэтай катэгорыі штосьці патлумачыць. Ну, яшчэ одно пытанне і пройдзем ужо да нашых наступных тэм. Ад Влад Гарбачёв, прывітанне. Ці змяніў неяк прыезд Святланы Ціханаўскай стаўленне украінцаў да беларусаў? Думаю, што не. Думаю, што агулам украінскае грамадства не надта заўважыла прыезд Святланы Ціханаўскай як такой. Ну, вось, дарэчы, індекс, які мы вымяраем, ён, ну, пакажа, да? Там у нас ёсць там частка пра што эксперты думаюць пра ўзаемную прадстаўленасць Беларусі ва ўкраіне і Украіны ў Беларусі. І там у нас, ну, как бы індекс пакажа нейкае пацяпленне альбо той самы стан адносінаў. Я думаю, што вось на ўзроўні агульнае грамадства там мала што змянілася. Ёсць яшчэ і перыядычныя даследаванні грамадскай думкі, как бы, украінцаў у адносінах да Беларусі, які робіць інстытут палітычных даследаванняў палітычная сфера. Я думаю, што мажліва таксама яны зробяць гэта ў гэтым годзе, і мажліва мы пабачым гэтыя дадзеныя на форуме астрожскіх, на яго на львоўскай, прынамсі, экспертнай частцы. Вось там можна будзе надзейна сказаць, але мне падаецца, што ў асноўным успрыняцце Беларусі ідзе праз успрыняцце дзяржавы, палітычнага рэжыму, беларусаў у Беларусі. А вось стасункі з дэмакратычным полем гэта даволі маргінальная тэма для украінскага грамадства, украінскіх медыа у цэлым. І тут, канешне, можна штосьці большае рабіць, але мне падаецца, тут трэба больш, ну, такіх яркіх праектаў ўзаемадзеяння на ўзроўні культуры, грамадзянскай супольнасці, адукацыйнай сферы. І калі там што-небудзь такое вось адбываецца, гэта можа хутчэй, как бы, уплываць на змену думкі украінцаў адносна беларусаў, чым візіты Святланы Ціханаўскай. Дзякуй вялікі. Нагадаю вам, што ў нас у гасцях сёння палітолог і метадолог Андрэй Ягораў, а для вас работае са студыя Еўрарадыё Марыся Вайтовіч. Беларуская салідарнасць, яна скончылася ці проста змянілася? Так называецца наступны блок нашага эфіру. Андрэй, вы разам з лятучым універсітэтам і Цывіта інстытут запускаеце даследаванне пра дабрачыннасць сярод беларусаў у Польшчы. Чаму сёння трэба даследаваць тое, чым мы яшчэ нядаўна вельмі ганарыліся, беларускую салідарнасць, і раскажыце трошкі пра гэтае даследаванне, калі ласка.
Ну, даследаваць гэта трэба, таму што даследаванне выяўляе, ну, как бы, што адбываецца ў гэтай сферы на сённяшні час, чаму людзі прымаюць удзел у гэтай дабрачыннасці, чаму яны, как бы, данацяць, на што яны, как бы, данацяць зараз, як змяніліся гэты інтарэс. Увогуле такія даследаванні трэба рабіць перыядычна, толькі што у нас не заўсёды ёсць для гэтага магчымасці, таксама пра, как бы, якія перашкоды гэта выяўляе і гэтак далей. Адносна салідарнасці, ну, канешне, как бы, салідарнасць засталася. Ну, мы бачым там значныя аб'ёмы да сённяшняга часу, якія там збіраюць людзі на дапамогу там палітычным зняволеным, калі яны выходзяць. А таксама, ну, мы бачым і змяншэнне гэтай дапамогі ў параўнанні там з 2020 годам, што зноў-такі звязанае і з палітычнай сітуацыяй, там немагчымасцю звычайных беларусаў там дапамагаць у гэтых ініцыятывах знутры страны, ну і пэўныя там дэпалітызацыі выхаду людзей у такі стан навяртання да звычайнага прыватнага жыцця ад палітыкі, што таксама, ну, змяншае, как бы, іхні інтарэсы, цікавасць як бы удзелу. Але гэта, ну, нармальна, калі мы самі вось падтрымоўваем уласныя, как бы, ініцыятывы, праекты, дзейнасць грамадскіх арганізацыяў, тое, што адбываецца ў культуры, как бы, ва ўласнай адукацыі і гэтак далей. Увогуле, вось культура філантропіі у Беларусі яна магла б на хвалі 2020 году замацавацца, калі б у нас усё атрымалася, і гэта было б вельмі важным інструментам развіцця для Беларусі. Але вось гэты драматычны перыяд, які мы сёння перажываем, ён ускладняе гэтыя практыкі салідарнасці, дабрачыннасці і культуры філантропіі. Ну і таму мы мусім і разумець сітуацыю, і знаходзіць інструменты таго, як з ёй працаваць. І мне вельмі радуе, што шмат беларускіх ініцыятываў, там і грамадскіх арганізацый, яны імкнуцца ствараць, ну, сістэму дабрачыннасці, заснаваную на беларускіх рэсурсах. Перш за ўсё ствараюцца клубы мецэнатаў, ствараюцца праекты агульнай там падтрымкі пэўных рэчаў у культуры ці адукацыі ці развіцці мясцовых супольнасцяў на доўгатэрміновай аснове. І гэта, мне падаецца, вельмі правільная і здаровая тэндэнцыя, якая адбываецца. Але, канешне, как бы, таго, што у цэлым уносяць беларусаў падтрымку вось уласнай грамадскай дзейнасці, яно, ну, значна менш, чым патрабуецца для, как бы, там дынамічнага развіцця альбо стварэння нейкіх уласных устойлівых інстытутаў у гэтай сферы. Да сённяшняга часу замежная дапамога грае таксама значную ролю. Распавядзіце пра даследаванне. Пра анкету, як вы будзеце працаваць над гэтым? Усё, как бы, даволі проста. Мы зарыентаваліся на Польшчы, хаця нас цікавіць больш шырокая там беларуская дыяспара і, канешне, тое, што адбываецца ў Беларусі, але паколькі тут у Польшчы нас больш, то есть на гэтым прыкладзе мы можам пабачыць гэта лепш. І гэта сацыялагічнае даследаванне, как бы, ёсць палявое пытанне праз інтэрнэт. Я, дарэчы, захвочваю усіх, хто нас слухае з Польшчы, прыняць удзел у гэтым даследаванні. Гэта дапаможа нам зразумець тыя пытанні, якія даследаванні мусяць выявіць, на што людзі данацяць, чаму яны данацяць, якія перашкоды ёсць для таго, каб яны данацілі, колькі яны жадаюць данацяць. Ну, таксама, якія ініцыятывы вось яны там ведаюць ці, как бы, на слуху з тых, што, как бы, арыентуюцца на там беларускае прыватнае фінансаванне. Вось, ну, паглядзім, што з гэтага, как бы, атрымаецца. Я спадзяюся, што ўсё будзе добра. І недзе напрыканцы верасня мы ўжо будзем мець канчатковую справаздачу па даследаванню. Ну, я думаю, што тут мы можам зрабіць трошки рэкламы. Далучайцесь, сябры, прымаюць свой удзел у
анкетаванне. Вось наколькі гэта бяспечна, дарэчы? Для беларусаў Польшы гэта бяспечна, гэта праз бяспечныя даследчыя інструменты, даволі стандартныя, але там как бы дадзеныя не там збіраюцца і захоўваюцца надзейна. З Беларусі не варта гэтага рабіць, зноў-такі, таму што і даследаванне арыентавана на Польшу, ну і па пытаннях бяспекі. Ва ўсіх астатніх пытаннях гэта 10 хвілінаў максімум там у вас зойме часу, даволі простая анкета, якую мы стварылі, таму далучайцеся. Дзякуй вялікі, сапраўды далучайцеся. Дзе можна знайсці гэту анкету? Цвіта інстытут, вось можна паглядзець на іхнім інстаграме, можна паглядзець у мяне ў профілі в Фейсбуку, ну і мы будзем рабіць там цэлевыя рассылкі. Вы пабачыце інфармацыю пра гэтае даследаванне ў чатах супольнасцяў, дзе таксама заклікаю вас прайсці яго. Мне было б вельмі цікава пачытаць вынікі гэтага даследавання. Сапраўды цікава, што адбываецца з намі, з нашай салідарнасцю. Як вы лічыце, у 2020 годзе людзі ахвяравалі грошы на эмоцыях і адчуванні, што трэба нешта рабіць. Вось я памятаю, так? Што, на ваш погляд, адбываецца цяпер? Беларусы сталі менш салідарнымі ці проста стомленымі, ці больш асцярожнымі, ці беднымі? Вось што можна... Мне падаецца, што там іншая эмоцыя трошкі была, то бок эмоцыя, якая рухала і рост падтрымкі салідарнасці і ўнёска ў грамадства у падтрымку грамадскіх ініцыятыў, ён пачаўся з ковіду, і там была эмоцыя, што мы можам самі. Ну, раз дзяржава гэтага не робіць, то мы можам гэта самі. І людзі пабачылі, што яны гэта могуць рабіць. Могуць зрабіць гэта эфектыўна, і гэта надало вось ім проста ўласнай павагі і перабудавала как бы свядомасць адносінах да саміх сябе, што мы уласнымі рукамі, уласнымі грашыма, уласным часам как бы можам зрабіць, і не трэба нам тая дзяржава, как бы, каб вырашаць нашыя праблемы. І гэта как бы далей вось перакінулася і на там палітычную частку мабілізацыі 2020 года. Да. Ну і далей уже пашыралася на тое, што мы как бы вось, ну, вот, мы маглі самі как бы і дапамагалі у сэнсе там таму там працэсу карыснаму, які мы лічылі. Калі людзі гублялі працу, напрыклад, у 2020 годзе там з-за рэпрэсіяў, там іншыя людзі іх падтрымлівалі, таму што ўсё грамадства было мабілізаванае как бы на там пратэст, на супраціў той сітуацыі, і было жаданне вось гэтых зменаў, і людзі інвеставалі, таму што яны чакалі, што гэтыя змены будуць, і верылі то, што уласнымі дзеяннямі яны могуць паспрыяць наступленню гэтых зменаў. Але пасля аўтарытарнай рэакцыі, да, якая наступіла пасля кожнай рэвалюцыі, там наступае рэакцыя, вось гэты час рэакцыі, ён как бы прывёў да таго, што гэтыя перспектывы зменаў аказаліся адкладзенымі, да. І мабілізаваны стан, ён, ну, как бы рэдкі стан. Мы не можам как бы чакаць ад людзей, каб яны пастаянна знаходзіліся ў гэтым стане. Ну і таму проста змянілася ўвага, как бы частка інтарэсаў, людзі как бы сталі займацца іншымі рэчамі. Ну і рэпрэсіўная как бы сітуацыя. Людзі сталі баяцца гэта рабіць. Было некалькі там вельмі значных там крызісаў, калі дадзеныя людзей патраплялі да карных органаў, яны іх сажалі ў масавым как бы парадку. Натуральна, гэты страх таксама как бы ўплывае на гэтую сітуацыю. Нават тыя людзі, хто знаходзіцца тут, яны, ну, часам абмяжоўваюць свае дзеянні, как бы тому што баяцца за сваіх родных, сваякоў, знаёмых у Беларусі. З іншага боку, я не магу не захапляцца тым, што вось які збор не возьмеш, сабралі, і даволі хутка вельмі шмат збору збіраецца, і на маіх вачах вось я сядзела недзе ў кавярні, побач сядзелі беларусы, якія не сказаць, што яны медыйныя, не сказаць, што вось яны проста цікавяцца, ну, і хварэюць за наш лёс, так? Вось, і проста з'яўляецца нейкая навіна, і я проста бачу, як чалавек сядзіць, і он уже... Ну, просто ж такі мы... А побач яшчэ два чалавекі, якія бачу, што ён робіць такі...
Ну, як казаў Марыя Калеснікава, ўсё ж такі мы неверагодныя там. Ну, і мы это працягваем рабіць і будзем рабіць, і гэта, ну, паказвае ўсё ж такі вельмі, ну, пазітыўныя якасці нас саміх у вось гэтай складанай сітуацыі, якая для нас разгорваецца. То бок мы можам не толькі ў добрыя часы, але і ў цяжкія часы быць салідарнымі адзін з адным. Ну, гэта ўсё супер. Я яшчэ думаю пра тое, што наколькі доўга гэта можа цягнуцца. То бок нельга выключаць і стомленасць, і частка людзей пераязджаюць і жывуць сваім новым жыццём. То бок яны ўжо ім балюша вось гэты ўсе навіны чытаць. Ну, вот, як казаў Эрнст Ренан пра дэмакратыю, што, ну, дэмакраты это штодзённы плебісцыт, да, штодзённы. То есть мы не можам спадзявацца на тое, што мы адзін раз зробім нешта вялікае і потым усё будзе добра, і мы не мусім займацца палітыкай, калі мы как бы вось правядзем сітуацыю да дэмакратычных зменаў. Как бы наадварот, гэта патрабуе штодзённага ўдзелу. І дыяспара, нават не гледзячы на тое, што как бы вот людзі застаюцца ў дыяспары, актыўнасць, ініцыятыўнасць, увага дыяспары да там сваіх справаў і да сваёй краіны, яно з'яўляецца, ну, значным фактарам развіцця для краіны. І ў гэтым сэнсе беларуская дыяспара, яна таксама мае вось гэты патэнцыял пазітыўнага ўплыву на Беларусь. Наўрад ці, конечно, как бы уся беларуская дыяспара, нават калі мы будзем у больш там дынамічным, мабілізаваным аб'яднаным стане, можа змяніць стан рэчаў унутры Беларусі, але тое, што гэта значны фактар уплыву на таго, што адбываецца ўнутры Беларусі, падтрымкі таго, што будзе разварочвацца ў Беларусі, што адбываецца там зараз, гэта так, да. Прынамсі тут, ну, вось, што мяне захапляе, потом пастаянна как бы радуе, как бы і дае надзею, гэта, ну, вот, дынамічнае развіццё беларускай культуры за мяжой. Выходзяць кнігі, спектаклі, там мы бачым культурныя праекты сусветнага ўзроўню, тэатральныя, выходзяць фільмы, якія атрымоўваюць узнагароды. То бок гэта тое, што, ну, вось з'яўляецца арыенцірам для ўсіх і узбагачае как бы ўсю беларускую нацыю. Кнігу Святланы Курц перавялі ўжо на некалькі моваў. Царство небесное, так. Так, вялікая страта, так. І вось гэта мяне радавала. Я толькі радаваўся, што вось Святлану Курц перавялі на чарговую как бы новую мову. Тут такая сітуацыя. Ну, так, ну, але вот мы можам, і гэта нікуды не дзяваецца ад таго, што мы знаходзімся тут, а не знаходзімся ў Канешне, мне здаецца, што якраз вось калі і глядзець вось пра добрыя вынікі, аналізаваць добрыя вынікі ад той сітуацыі, у якой мы апынуліся, ад гэтай эміграцыі, яшчэ шмат беларускай культуры цяпер стала вядома свету. Не проста, што недзе частка маленькая краіна там і гэтак далей, так. Вось беларусаў пазнаюць, беларусы ёсць паўсюль цяпер, святы праходзяцца, канцэрты, прэзентацыя кніг, усё гэта вельмі патрэбна. У мяне самае апошняе пытанне на сёння, калі вынікі вашага даследавання пакажуць, што беларуская дабрачыннасць сапраўды змянілася, што павінны будуць змяніць самі арганізацыі, што сёння важней за ўсё для донара, поўная празрысцасць, бяспека, канкрэтны вынік ці разуменне вялікай мэты. Для донара, як для беларускага грамадства, тому што, ну, галоўны донар ўсё ж такі, і на што накіравана даследаванне, гэта выявіць, ну, вот, как бы адчуванне беларускага грамадства наконт гэтай дабрачыннасці. Ну, вось гэта мы і пабачым, што людзі хочуць, на што яны хочуць ахвяраваць. Там мы там ставім пытанні, ну, для чаго вы там чакаеце там вынікаў для ўсіх, вы ахвяруеце, таму што гэта там беларускі праект, там датычны беларускай культуры, альбо гэты праект вырашае конкретные пытанні, якія звязаныя з вами там і вашымі болямі. Вось, і мы атрымаем вось гэты зрэз, да. Параўнаўча, канешне, мы не зможам нічога сказаць, таму што как бы папярэдніх даследаванняў такого кшталту, ну, былі занадта даўно, да. Але вось сённяшні стан адносна беларусаў Польшчы мы, я думаю, зможам зразумець, і гэта прынамсі дапаможа беларускім грамадскім арганізацыям, якія арыентаваны на беларускія рэсурсы, ну, больш эфектыўна звяртацца да саміх
саміх беларусаў, каб мабілізоўваць іх сродкі для таго, каб рабіць добрыя і важныя рэчы для ўсіх нас. Заклікаем падтрымліваць такія ініцыятывы. Дзякуй вялікі. Сёння мы гаварылі пра вучэнні каля ўкраінскай мяжы беларускіх байцоў расійскай арміі, дыялог з Лукашэнкам і вызваленне палітвязняў. А яшчэ пра тое, ці засталася ў беларусаў салідарнасць і як ператварыць яе з эмацыйнага парыву ў сістэму, якая сапраўды працуе. У нас у гасцях сёння быў Андрэй Ягораў, палітолог і метадолог. Дзякуй вялікі, што прыйшлі, знайшлі час. Дзякуй вам за гэту магчымасць таксама. А для вас са студыі Еўрарадыё працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся з намі, сустрэнемся заўтра.